верамейкі немцы чамусьці не спяшаліся. І непатрывожаная жнівеньская ноч усё кружыла над саламянымі стрэхамі стойнай вёскі, як зацяты птах. Амаль 150 двароў патаналі ўначы, прыслоненыя да лесу, які ледзь не палохаў сваёй густой, нібы чорная воўна цемрай. Лес гэты ішоў ад самае беседзі, што падзяляла мясцовасць на лясную і бязлесную. Да лясной належалі і верамейкі. Па правы бок беседзі гаманілі бабінавічы, самае вялікае паселішча на ўсю акругу. Адсюль набіраў сваё войска Васіль Вашчыла, калі ўзбунтаваў супраць арандатара Гдалія, а разам з імі супраць князя Радзівіла крышаўскае староства. Піль-піль-віць, піль-піль-віць. Гэта за дварамі ва ўсе падала голас перапёлка. У ім не было тая ядранай і бесклапотнай зухаватасці, якая, быццам удар хлыстоўкі, ажно падсцёбвае часам, прыўзнімае настрой. Сёння перапёлка не іначай плакала. Ці то гняздзечка яе разбурыў хто, ці яшчэ якая бяда прымусіла агалошваць тугой наваколля, але замест звычайнага спеву чуўся плач. Зязыба нарэшце адчуў гэта, і ў ягонай галаве ўзнікла пакутлівая думка. Калі птушкі гэтак плачуць са свайго гора, то як жа тады павінны галасіць людзі, у якіх гора бывае незраўнана больш, а цяпер такі зусім цераз край. Вёска паступова абуджалася, узнімалі і апускалі драўляныя вёдры на доўгіх почэпках жураўлі, і вясковыя бабы, дзёгаючы парэпанымі пяткамі па сцежках, ужо ўгіналіся пад каромысламі, насілі ваду. Па завулку бег сын гаманьковай Хрысціны. Іван аднекуль спяшаўся, нёс на сабе ўздзеты на галаву хамут з чорнай скуры. Эй, Иван! Это ж куда вы надумались ехать? Не, мы не поедем. Тады навошта хамут? Я яго ўзяў на канюшні. Там цяпер бяруць хто захоча. Ага. Тады вот что. Неси назад, раз не поедете. Вы навошта ж дома трымаць канюшні ёсць? Пошли туды. Пошли. Здоровьте, жанчыны. Здоровьте, дядька Зазыба. Ну, что ж вы сбеглись? Мы это на работу пришли. А тут Несите все назад. Да, я... Ой, бабы. Ты баш? І сапраўды, што ж гэта мы? Так это ж усё Роман. Ён пачаў першы насіць да сябе і нават калёсы пакаціў на двор. Ну, а мы его паглядзелі, да і таксама загарэліся. О, можа... Ты які яшчэ Роман? Ды Сёмачкі. Сёмачка? Так я ж, здаецца, прызвалі. А радзімец яго ведае. Мы бачым, толькі ходзіць па вёсцы, да пагражаеш калгас распусціць. А тут ні чубара, ні цябе. Вядома, што радзімка. Значит, дезертировал Роман. О! А вон і ён стаіць, бачите? Правда. Золотые горы и реки, полные вина. Ну что, дорвался? Узоры. А что? Нельга, а? Чуете? Засячи себе на носе. Другий раз по руках получишь. Мое тому и беру. От каліта принес, а теперь беру. А лишь тут-то не одно твое. Тут усихнее, колгасное. Что ты кажешь? И не тебе распоряжаться им. Что ты кажешь? Ага. И таки не тебе уже. Не тебе. Досыть. Покомандовал. То что? Ступай отсюда. А ты не кричи.
Ты не кричи, а то ведаешь. Что ведаешь? А вот руки неохота пэцкать, вот что. А то тебе не привыкать. Не взяли тебе еще за шкирки, але не думай, возьмут. Теперь пойдешь под трибунал. Дезертир. Доберутся до себя. Кто? Кто доберется? Большевики, а? Невже ж фашисты? А тебе, Зазыба, я пораил бы попритримать, покуль язык. И дезертирством не попекать. Зразумел, а? Не один я етак зрабіў. Унь, уся армія разбеглася, такі дезертирство, по-твоему, а? Правда, бабы? Ты армию не чапай. Армия отступила. Отступила. На падрыхтаваныя рубяжы. Мы, солдаты, ведаем тыя падрыхтаваныя рубяжы. Нічого ти не ведаєш. Який ти солдат? Може, втек ще з воєнкомата? Да під страху сховався. Ну тебе. Хістка, як не за хвотаю, Зазыба падаўся са стайні. Прайшоўшы крыху, ён пачуў галасы. Гаварылі на бёрнах, што ляжалі на ўскоцінах за стайняй. Там Зазыба ўбачыў абсыпаных падлеткамі верамейкаўскіх мужикоў, Парфёна Вяршкова, сухарукага Сілку Хрупчыка, Івана Падзёрына. Самі сюди. А бабу конюшню? Ды не, вы послухайте, про что я хочу сказать. Браво Животовский на досвідку ці не ў Бабіновичы пайшоў. Можа, з немцамі дамаўляецца недзе. Дык і браво Животовский у верамейках. Так, Животовшчык не адзін у Бабіновичы пайшоў. Ён яшчэ па Мікіту драніцу заходзіў. Ну. Правда, мужики, як это мы не подумали. Сядзімо ўжо колькі, а Мікіты няма. Етага ж яшчэ не бывала з ім. Мабыць, падаўся такі у Бабіновичы з Браво Животовскім. Ну, асэсара адхопіць. Потягнула Мікіту на волокіту. Цяпер да яго носа і з кукешам не падступішся. Але діва, надоечы яшчэ ж таксама кудысь бегаў. Пасля быццам хаваў нешта на гародзе. А яны і праўда нешта захавалі там. Мы падгледзелі. Бач, шпіёны. Мой знайшлі што? Что может знать? Торбу. Торбу? І нечым напакаваная. Да дзе ж, нясі, нясі. Жем такие. Ну, покажи. Што гэта? Вось, ды і тут адны паперы. Глянь, цэлы жмут. Вынимай усё, вынимай. Так. Ага. Ой, а я думаў, можа, грошы, якія, думаў, хавалі тут. Аж ну вон што. Бярыце, хлопцы, ды нясіце гэтую пісаніну ў возера. Не, пачакай, Сіланці. Можа, што важнае, дзяржаўнае. Яўменавіч, паглядзь, можа, што патрэбнае. Давай поглядим. Да ничего тут державного нема. Можно в озеро кинуть. Чакай. Аднаго што тады закопваць іх было, а? Іван! Ты, здаецца, ў 6 клас перайшоў, а? Ну-тка, читай. Читай. Я пригласил... Да гэта ж почерк Митьки Драніцы. Я ж вучыўся з ім. Няўжо ён пісаў? Будзе малы хлапец такую бредоту пісаць. Пісаў, але пад бацькаву дыктоўку. О! Гэты ліст у раён. На Радзівона Чубара. На Чубара? А сам жа Мікіта Драніца ўсе гэтыя гады, як Чубар жыў у верабейках, набіваўся ў дружбакі да старшыні. Читай, Иван, читай. Давай, читай. Ну, слухайте. Я пригласил товарища Радзівона Антоновича до себя. Пили мы самогонку, якую принес мне Хвядос с Дзяржыня, а таксама московскую горелку, которую брали за свои гроши у магазине.
Товарищ Чубар при гэтым ругаў прысядателя Рык, товарища Селязнёва, крытыкаваў таксама товарища Качуру, які прыязджаў учора ў Верамейкі. Затем товарищ Чубар сабраўся і паехаў да сваёй полюбовницы Аграфены Азаровой, которая потеряла мужа у филянскую войну, у чем и расписываюся. Никита Драница. Так, сообщаю, что... ты уже про дядьку Дениса. Что? Ничего, читай. Любите ж вы. Так, сообщаю, что последнее время я наглядал за нашим завхозом Зазыбом Денисом я, которого 3 года сняли с посады присядателя и поставили Чубара. Я Зазыба молчить, але есть люди, якія не верят ему, потому что ён не п'еть. У дальнейшем буду таксама описывать вам и передавать через мою бабу, бо яна возить по пятницах у райвон сливки с гутянского сепаратора. К сяму Никита Алексеевич Драница. Як той рашпіль. Хто б мог подумать? Бач, цяпер бы пайшоў з новай уладай дамаўляецца. Цяпер всякае дзярмо ўсплываць будзе, як у вялікую паводку. Вода слепая, не нанясе, што патрапіць. Яно вядома, жыць хота ўсім. Але ж вон іх, колькі з усей вёскі мужики пайшлі па мабілізацыі, а ў Верамейках апынуліся толькі Роман Сёмачкін да Брава Жыватоўскі. Старшыня калгаса Радзівон Чубар у гэты час з вінтоўкай у руках крочыў па пыльных ліпенскіх бальшаках, шукаючы знішчальны батальён, якім камандаваў начальнік раённай міліцыі. Да гэтага батальёна былі прыпісаны неваенна абавязаныя актывісты, таксама старшыні сельскіх саветаў і калгасаў, якія падпадалі пад бронь, у тым ліку і Чубар. Чубар ужо не першы дзень кружыць па завяседдзю. Меў сустрэчу з чырвонаармейцамі-падрыўнікамі Шпакевічам і Халадзілавым, памагаў ім спаліць мост праз рэчку, сутыкаўся з рознымі людзьмі, аднаго разу напароўся на перадавы атрад фашыстаў, пад посвіст куль ратаваўся ў лесе, начаваў на мокрым шыгаллі ў лесе, а раніцай злавіў нейкага згубленага каня і цяпер ехаў сам добра не ведаючы куды. Стой! Стой! Хто ідзе? Ды вось, расказваць доўга. Раскажце, дзе трэба. Пошли. Только не вздумайте выкинуть какую-нибудь штуку. Утячу все равно не удастся. С конем? Ці як? Коня берите так само. Трохі воддаль стаялі 3 буданы, скіданыя з еловых лапак. На шынялі, прыхінуўшыся спіной да невысокага пня, сядзеў з забінтаванай да калена нагой грузны камандзір з чырвонай зоркай на рукаве. То быў палкавы камісар. Товарищ комиссар, затрыманы на дорозе. Хто вы? Я старшыня мясцовага калгаса. Завуць Радзівон Чубар. Шукаю свой батальён, да якога приписаны. Ага. Ну, а я представляться не буду. Мое все на мне, на форме. Документы есть? Вось, калі ласка. Так. Сголодались? У вас тут крупник у котелку. Коли не гребуете, можете доесть. Дякую. З захвотай.
Документы в порядку. Что вы далей збираетесь робить, товарищ Чубар? Пойду з вами. Кажуть, у Журынічых збираеце ополченцев. А вы лічыце, что бить фашистов можно только в ополчении? Чаму ж? У армії таксама. Мусіць яшчэ лепш. А вы про партизан чули? Читав у газеті. Здається, у «Правді», а може, у «Ізвестіях». 2 наших белорусов с Полесья недавно узнагародили. Героев Советского Союза дали. Але вот прозвище я не запомнил. А это вы читали? А что это? Скороченный текст промовы товарища Сталина, якой он сказал 3 липеня. Тут про все сказано. Про партизан так само. И вас, як немобилизованного коммуниста, это дотычить у самой великой ступени. Ведаете, что б я зрабіў на вашем месте? Что? Вернулся бы в свой колгас. Там вас добро ведаюць. Але что меня добро ведаюць, может, таксама кто-нибудь возьмет да выдаст немцам. Ну, все будет залежать от вас. Але я перакананы, у вашей мясцовасці таксама нехта астаўся для организации партизанского руху. Магчыма. Ваш район на паўднёва-ўсходняй рэспублікі. Пакуль фашисты захапілі яго, колькі часу прайшло. А з партызанамі мы бачыліся не один раз. Бачыліся? Асабліва за Дняпром. Яны там пастрэльваюць уже немцаў. А вы? Вы ж таксама могли застаться на оккупированной территории. Чему ж вы не хотите партизанить? Я, товарищ Чубар, старый партизан. Не забыли? Партизанские отряды занимали города. Так это про нас, далекоусходних. Партизанская война адрозніваецца ад военных дзеянняў регулярных частей, свае законы мае. Але задача одна – бить ворога. До речі, гэта яшчэ нават Денис Давыдов ведаў. Товарищ полковой комиссар, А? группа заканчивая подрыхтовку до выхода. Передовой дозор высланы ў кірунку до вёскі Петраполя. Бойцы задачу на сегодня атрымалі? Так. Добрый, капитан. А вы, товарищ Чубар, покажите, где ваша вёска? Вот тут, на карте. Окорока, Вещать, Так. Крутогорье. А вот тут и Веромейки. Зерни, капитан. Там у іх адны лясы. Нават вёска посярод лесу. Не, товарищ Чубар, грех вам шукать дзесьці на чужой стороне тое, что можно знайсці дома. Подавайтеся ў свои лесы. На месте очуете себе другим человеком. Сами обставины покажут, что робить. Теперь люди уже недзе б'ють фашистов, узнімаючы народ на борьбу з ворогом. Вы таксама павінны гэта рабіць. Ну, будем развитываться. Вось ваши носилки, товарищ полковой комиссар. Так. Мой конь. А вы майго берите. Правда берите. А не шкода? Так вам ён больш патрэбен. Не, я уже до конца на своим поеду. Нам, товарищ Чубар, обовязково трэба добраться до наших. Поверьте, на гэта ёсць асаблівая причина. Ясно. Палкавы камісар не сказаў Чубару, якая гэта была прычына. Аднак прычына на самай справе была. Група выносіла з акружэння дакументы, партыйныя і штабныя стрэлковай дывізіі, якая была разбіта паміж Бярэзінай і Дняпром на тэрыторыі Магілёўскай вобласці ў ліпені. Там палкавому камісару куля раструшчыла правую нагу. Не ведаў Чубар яшчэ аднаго. У вёсцы Машавой, што за 12 кіламетраў ад Верамеек, раённым камітэтам партыі сумесна са штабам 13-й арміі быў створаны партызанскі атрад,
куды ўвайшлі актывісты раёнаў, старшыні сельскіх саветаў, калгасаў, дырэктары машына-трактарных станцый і прадпрыемстваў. І дарога ў Чубара была цяпер адна. Назад у Верамейкі. Ой, течули вы, тетка Марфа. София Миляшонкова родила. Софія? Ага. Ой, глядите, а я і нічого. Родила. А ці ж пора это ёй была? Ой, а якраз на Спасовку. На Спасовку и повинна была родить. Але без Миляшонка теперь поспробуй. Выгода одна. Та ж як робить, так Миляшонок тут, а як растить, так няма яго. Ай, что ты говоришь, Аксюта? Ну, человек же не собакам сено косить, а воюя. Воюя. Ой, то треба ж это на бабины сходить, а? Заходите. День добрый в хату, Софейка. Ну. Добрый день. Ой, дякую, что пришли. Кого ж это ты народила еды раз дочку ті сына? Дочку. Ну, сына, не поспея подрасти, як його забирають уже от тебе. Ой, правду кажеш. Вон у крутярихи аж до 5 було, а де яны цяпер? Ні слуху, ні духу. А матка сядіть, чакаю. Ну, а як же ти почуваєш себе, Софія? А, справа привычная. Малое у ночовке, я сама была за рогач уже до к печи, але баба его не подпускала. Нічого, поляжи, а ось кому помогти. Так и я подумала. Але ж вот як мне теперь з ім'я одной, теточка? Ой, як Тишей, Софейка, не плачь. Тобі нельга хвалюватися, а то молоко перегорить, чим тоді будеш малое кормить. А може, дай Бог вернуться. Все вернутся, кому Богом назначено, таки твой прийде. Татішка Зазибова, дивись з нами. А де ж он браги наварила? Оце добре, не Частуйтеся, бабоньки, частуйтеся. Ну, за твое здоровье, Софейка. на здоров'ячко, на здоров'ячко, бабочки, на здоров'ячко. Баби, учора до Васильовичевой вольки приходила белоглиновская баба, дык рассказывала. Рассказывала, у их же тым летом обновилась икона. А сёлета быццам сам Христос являўся адной там. Акурат пачацца вайне. Ідзе ета яна па дарозе, а тады бачыць, стаіць чалавек. Ну, стаіць сабе і стаіць. Ці мала людзей бывае. Таму жанчына нават міма прайшла, але азірнулася. Глядзіць, а над галавою у яго быццам свеціцца што. Тады баба, бах, на калені, маліцца пачала. А ён і гаворыць: зямля сухая, саўсем перасохла. Трэба паліць чырвоным дожджыкам. Во, як у кніжках старых сказано.
прольецца на зямлю чырвоны дождж. Так ён і праўда проліўся. Награшылі людзі. Помолчали б вы, бабы, с Богом своим. Живите со своими мужиками, так и живите. Да не гневи Бога, девка. Грошить, так усе грошили. А як отказывать, так нам одним. Розеву, Гелі, Десахвеї. И наши же мужики поливают землю тем червоным дождичком, а не ваши ж. Ваши ж... Божечки, что же это хорочка? Что же налилось? Да можно же... Бабы, да что ж вы поупились, те что? Девки, вы б сходили у яшницу. Там, кажут, теперь лагерь. Полонных наши немцы трымают. Ну, так может и ваши там. Немцы, бывая, отдают бабам мужиков, коли кто познает своего. Ходили у яшницу молодые бабы с гонч. Ходили. Добрый вечер вам, кадеты! А я с гостей иду в гости. О, полистратися ж сьогодні 6 тижнів, так була там. А тепер в Одесахвеї сказали, що родила. Как ты ведала, як я рада, Сахвейка, як я рада. Это ж правда. И со мной сравнялась, и это теперь у меня двое, и у тебя двое. Так хорошо. Ой, ты пьяная, Ганна. А я пьян, пойду повалюся, да на тую кровать, а где моя Маруся? Ось так. Ось так ось, баби. Тепер і я з вами зрівнялася. Теперь я без мужика, и вы без мужиков. Ах, война, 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 ты проклятая здавна. Любить бачить хочеться, з очей сльози котяться. Давайте скакать, бабы! Да под что? Под что? Под физгармонию! Придумала! А под гребень не хочешь? Где твой гребень? Давай. Под физгармонию. Ой, нотка. Давайте. Давай. Ой, зязюля кукує, соловейка уся чує, коли б знала я, коли б ведала, де мой милый ночує. Моя хорошая.
Ой, лепей заночую у девочки на постели. Солей будь. То правда. Нечто мы сегодня развеселились. Уга! А ти будем скакать. А вот и поперчина. Геля, где ты? Батка, ты поиграй. Але что? Да. Месяц! Давай, Геля, чуешь? Поиграй. Зерни ты, як одразу кабета перемянилася. Стаецца, похорошела. Ой-ой-ой, ці ж лёгкая у яе доля. Адна ўвесь век без гаспадара. Двое дзяцей, а хто іх бацькі, адзін Бог ведае. Разом, давайте. Ай, правда, жанки, идите у круг. Моя комочка, где живешь? Чему меня в гостики не зовешь? Чему меня в гостики не зовешь? Ты морозом пытаешь, ты морозом пытаешь. Ай, правда, як понапивалися бабы. От тобі Софійка і брага. Какие беды! Моя комочка, где живешь? Чему же мне в гостики не зовешь? Чему меня в гостики не зовешь? А что, бабы, коли мы погадаем на своих мужиков? Давайте погадаем. На маляшонка першага. Дайте шклянку з водой і перстенок. Чуєте? Не бойся. Так, перстенок. О, зараз перстенок на дно, і нехай вода отстоїться. Постав. Теперь глядите. Ой, Сахвея, живый твой миляшонок, живый. Ой, правда, Сахвеечка, живы твой. Тихо, вы бачите? Тихо. Ой, правда, як би чоловік у самому персенку. Ой, живый. Живый, сыночек. Теперь на моего давайте. Давайте. Успокойся, моя миленькая, успокойся. Тихо. Глянь. Труна. Скриня нейкая, а? Так это ж я на его халтуру скакал. І это Браво Животовский загадаў, як ты таго. Ты і паслухаўся. Так нема у мяне ордэна ўжо. Нема. Як это нема? А дзе ж ён? Здаў я свой ордэн у военкамат, Мікіта. Браў жа з сабой, калі ганяў калгасных кароў, а у хатынічах, як дазналіся, што я вяртаюся ў верамейкі, пазвалі ў военкамат, самога во адпусцілі, а ордэн сказалі, каб здаў. Ага.
Ты это, Євменович, як ти того добре придумав, що здав там в орден свой. Да, здав. І сам тепер, як ти того неприємності мати не будеш, і мене від граху вислабаню. Ты думаешь, я вельми хотел вести с гэтым до тебе? Это все браво Животовский. Да, почекай, да ви ж цяпер з ним, як сябрі товариші, кажуть, нават ходили у местечко разом. Так что передать браво Животовскому про твой орден? То і передай, що почув. Ага, як ти того. Ну, так я пішов. Поганці. Ордена їм захотілося. Як же зараз я достану і подам їм. Мариля! Мариля! Ми тут тебе не перешкодили своєю гутаркою? Нет. А что такое? Але ці не пора нам, девка, подаваться у местечко. А то ж я пообещал твоим. Тут еще драницы, да Животовские все нюхают. Кто живе у тебя, откуль взялась эта племянница? Теперь его поспокойнело, сдается. Мы же поедем, а? Я захвотаю. Надакучила ўжо сядзець без справы, пакуль яшчэ уладкуюся на працу. А трэба ж нешта рабіць, дзейнічаць. Фашысты гаспадараць ва ўсю, а я... Да гаспадарацца. Денис Євменович, а па які гэта ордэн прыходзіў той чалавек? Што, драніца? А ён... Я нават не чула дагэтуль, што вы маеце ордэн. Да ці ж я таіўся калі са сваім ордэнам. Пра гэта ўсе ведаюць. А я і не ведала. Откуль же тебе было ведаць? Колькі мы с тобой ведаем адзін аднаго? Да і то, каб не вайна, не твоё заданне. А ордэн я маю з грамадзянскай вайны. З рук Семёна Михайловича Будённага. Помню, перед строем коннікаў ён зачытаў такую постанову: узнагародзіць орденам чырвонага сцяга чырвонаармейца 4-го полка асобнай кавалерійскай брыгады Зазыбу Дениса Євменовича. Ой-ой-ой. Так вы герой, оказывается. Герой. Скажешь так само. Стой, Зазыба! О, это ты! Ты... Як тебе теперь называть не ведаю? Может, пан Животовский? Ай, скажу позднее. А ты куда ездил? Племянницу завез у Бабиновича. Ну, а теперь... Теперь повезешь меня. А, мне, а был дорогу. Но! Да. Все ли-то, черт возьми, можем застаться без хлеба. А чему ж так? Это коменданта Гуфельда не было сегодня на месте. А то можно было все вырашить. Что, за палки можешь? Ага. Правда, у нас уже была оговорка з ним про вірамейки. У нас так само, як і у Бабиновичах, колгаса не будут делить, так что Зазыба может заставаться на своей посаде. А вот на повышение можешь различивать. Так твои коммунисты скинули тебе со старшиней, как сына твоего Моисея арештовали. А немцы могут поставить. Ну, вёсы теперь разнойдутся, охотники без меня.
старшиней быть. Вот той же Микита дранится. Ну, Микита еще не дорос. Да и ты вот, чем не старшиня? Ну, мне старшиней нема чего хотеть. Да. Мне и так неблаго будет. Наберу вось полицейских, организую стан у вёсы. Ну, думаю, что Роман Семушкин пойдет. Может, и Силка Хрупчик. Силка? Так я уже сухорукий. Ну, ничего, винтовку тримає. Но я вот что повинен тебе сказать, раз мы уже едем одни. Ну? Даремно ты лезешь у петлю своей охотой. Да нема чого мені шкодувати. Тут уже хто кого. Ну-ну. Ти ще за зиби повинен молить Бога. Одним словом, каб ти був чубаром, то... Что то? Довелося б тобі умитися вже своєю кров'ю. А ти ведаєш, чому ти тримаєшся ще на поверхні? Не, не ведаю. Не ведаєш, ні. Ты тому, что ты не соправдный коммунист был. Тебе не зразуметь. Один раз ты кажешь, что я соправдный коммунист, и не вывоёсь, нават погрожаешь на перапис за шворку повесить, а другие все наоборот. Да не, ну ты в очі замазав усім, особливо вірамейківцям. Ну я же герой, перед начальством нават за кого не боишься постоять, так само покладистый, людей не шкодуешь. Разумеешь, что селянин той ж садовое древо, труси его кольки хочешь, а под корни не заглядывай. Чубар уже он не тое, что ты. И он бы не стал шкодовать усіх. А я нават не здогадывался, что ты нечто маешь до Чубара. Да и наогул. От слуху тебе и жахался. А может, я правда не той, кем показываю себе. Ну, коли показывал, то умело. Да не, ну говорка теперь не обо мне. Человек ты за зыба заслуженный. Маешь свой капитал. И не только вёсы. Докладней мел, бо теперь... Як я разумею, дык ты подаешь мне руку ну, так, на дружбу. Так. Тады даремно. Чему? И тому, что мы с тобой и давней дружбы не водили. Правда, я ценил тебе у колгасе, работник ты неблагий был. Але души твоей я ніколи не ведал. Чужая душа потемки. А? Так яно и выходит. Всім цяжарам здорожанага цела ляжаў Чубар на баравым пяску непадалёку ад жоўтай ямы, дзе ў кожную хвіліну можна было не толькі схавацца, але і заняць, як цяпер належала думаць па-вайсковаму, кругавую абарону. Выносісты схон, парослы рэдкімі соснамі, навісаў быццам уцёс над дарогай і панаваў ледзь не над усёй мясцовасцю. З вёскі, што была насупраць, ішоў чалавек. Чубар не стаў яго гукаць, проста спачатку сеў, паклаўшы на ўлонне вінтоўку, а тады пачаў кахыкаць, не зводзячы пры гэтым прыжмураных вачэй з незнаёмага чалавека. Той запаволіў хаду. А што гэта за рака там? Дасюль, здаецца, помніў,
Цяпер як то забыў. Але пачакайце, нешта падобнае на лесаць. Бесіць? Здаецца так. А няўжо бесіць? А вёска? Як вёска завецца, адкуль вы ідзеце? Антоновка. Антоновка. Вы камандзір? Не, я военурач. Гінеколог. А што рабіць у арміі гінеколагу? На службу ж пакуль бралі мужчын. Ну, гэта я па колішняй спецыяльнасці гінеколог. А так, военурач другого рангу. А чаму ж ідзеце так вось на віду? Можна ж у рукі да немцаў трапіць. Я с полону иду. Меня отпустили. Кто? Немцы. І куди ви цяпер? У Свердловск. У Свердловск? А як ви туди дойдете? Я иду с немецкого полону. Где вас узяли в полон? Каля Слонима. Пораненого? Не. И вы правда доктор? Военурач другого рангу. Это добро, что я вас затрымаў. Что, захворели? Не, я сам здоровый. А хто хворы? Ну, пакуль няма хворых. Але могуць быць. Дакладней, параненыя. Вот прочитайте вось гэта. У занятых ворагам раёнах трэба ствараць партызанскія атрады, конныя і пешыя ствараць дыверсійныя групы для барацьбы з часцямі варожай арміі. Я маю заданне стварыць партызанскую групу. А лістоўка гэтая мой мандат. Вы прымаеце маю прапанову? Не. Чаму? Не ведаю, як растлумачыць. Але я не падыходжу для вашай справы. Паслухайце. На маіх вачах у першыя дні вайны загінуў мой малодшы брат. Разам са сваім сябрам яны пайшлі насустрач нямецкім танкам з аднымі наганамі. Іх раструшчылі, як козявак. Мы здаліся ў палон. І палон раструшчыў мяне. Немец, комендант лагера военнополонных, пагаварыў са мной, адпусціў да хаты ў Свердловск. Больш таго, ён выдаў мне пропуск. Вось ён. И тут написано, что мне дозволяется следовать по территории, оккупированной германскими войсками. До места жыхарства, город Свердловск. А вам не здаецца, што вы проста сталі несвядомай цацкай, якую надзвычай разумна выкарыстаў нейкі мацёры фашыст? Як гэта? Вы ж, пэўна, паказваеце пропуск не толькі фашыстам. Так. Ну і што? А тое, што людзі глядзяць на гэты пропуск і вочы таропяць. Маўляў, фашысты, калі сёння не ўзялі яшчэ Свердловска, то заўтра ці паслязаўтра браць, напэўна, збіраюцца яго. Бо нездарма ж нават палонных адпускаюць туды. А Свердловскі ён далей за Маскву. Значыць, фашысты ўпэўнены, што і Маскву забяруць, і далей пойдуць. А вы валачэцеся ад вёскі да вёскі. І самі таго не разумеючы разносіце гэтую ўпэўненасць. Да калі хочаце пачуць праўду, то за такое вас нават мала да сценкі паставіць. Стой! Стой! Страляць буду! Стой, кажу! Яшчэ дыхаў недзе доктараў мозг, а чубар
кінуўся ў роспач, і хоць можа болей са страху, на край схону, сціскаючы ў руках вінтоўку і зусім не адчуваючы яе ў руцэ. Лучыў, як далей адбегчыся ад таго месца, дзе адбылося забойства. У вушах, можа, яшчэ ад стрэлу калыхаўся балючы звон. Здавалася, зусім здзірвянелі ногі. Забіў. Чалавека забіў. Як же гэта здарылася? Добра, гэта ці дрэнна. Хай бы ішоў сабе. Не павінен ён хадзіць па нашай зямлі з такімі думкамі. Аж Свердлоўск. Але Свердлоўск за Масквой ідзе з фашысцкім пропускам. Але забіць. Першы раз забіць. Як многа ўсяго здарылася са мной за гэтыя дні. Быццам цэлае жыццё пражыў. Дзе тыя чырвонаармейцы, Шпакевіч і Хладзілаў, з якімі палілі мост? Ці жывы яшчэ камісар? Ён даў новы кірунак маім думкам. А тая гаротная жанчына з Шараёўкі, яна так не хацела, каб я ішоў ад яе. А кабеты на полі, у якіх старшынёй халасцячка-актывістка, прасілі застацца ў іх за старшыню. Як многа розных людзей давялося пабачыць. І нарэшце гэты ваенны ўрач. Ах, як брыдка ўсё. Што гэта там уперадзе на абочыне чарнее, як абгарэлы карабок? Які ж гэта карабок? Гэта падбітая нямецкая машына. Мусіць, нядаўна на Бальшаку адбыўся бой. А вось на правым баку канавы драўляныя крыжы, па 3 ў 2 першых радах, і тады яшчэ 2. Это нямецкія магілы. Чырвонаармейцам крыжоў не робяць. Нешта напісана не по-нашаму. Вернер Хольцмахер, лейтенант. 2 ганцы, пасля Макс. Хто ж пабіў іх тут? Чаму гэта пад дубам, пад дуплом гэтулькі многа гільзаў? Значыць, нейкі герой вёў па фашыстах агонь менавіта адсюль. І гэтае дупло служыла яму амбразурай. Ужыце ручны кулямёт з сістэмы Дегтярова. Разбіты, пагнуты ўвесь. О, казацкае седло. Торба прытарочана. Ах, што ў ёй? Паперы. Размоклі літары, размяклі. Як старшы палітрук. Далей што? О, тут разабраць можна. Пасля таго, як па непацверджаным дадзеным дезерціраў Мануйла, я прыняў камандаванне батальёнам, які на 10 гадзін
6-8-41 года займаў абарону. Шмат прозвішчаў. А ты, военны ўрач другога рангу. Гніда ты! І больш нічога. Вось яна. Вайна. Вось дзе абаранялі твой Свердловск, які ты ўжо згадзіўся аддаць немцам. Будем абараняць яго і мы. Будем.